Старт пасяўной у гаспадарках Гомельскага района далі тыдзень таму. У камбінаце «Усход» план пад яравую сяўбу каля 450 гектараў. Вырашальная роля належыць кадрам і тэхніцы. Зачин для будучага караваю робяць самыя вопытныя. С техникой вроде порядок, где-то за зиму чуть поделали, вроде не подводит. По поводу выездов на работу к 7. Раньше придем, быстрее сделаем. Погода пока позволяет, земле влаги хватает. Что посеем, то и пожнем. Час фактор вырашальны, каб зберагчы вільгаць у глебе, нельга губляць ні секунды. Нягледзячы на тое, што ў камбінаце «Усход» яравыя далёка не асноўная культура, планы на ўраджай ужо вызначылі. З кожнага гектара не меней за 25 центнераў. Семена у нас всего хватает, мы обеспечены 100%. По технике мы готовы на 95%. Все, что касаемо части посевной, у нас вся техника отремонтирована, механизаторы все вкомплектованы на данный момент, вопросов по посевной не возникает. Планируем, если погодные условия не изменятся, то в течение недели мы отсеемся. Аграрыі ў полі ўвесь светавы дзень. Да весенних полевых работ у Гомельскім раёне прыступілі ўсе сельгасарганізацыі. Адзін са складнікаў паспяховай сяўбы – падрыхтаваны машынна-трактарны парк. Гэтую формулу ў раёне ведаюць і строга выконваюць, што і дапамагае працаваць без збояў. В этом году к посевной все хозяйства Гомельского района подошли подготовленные, полностью практически осуществили ремонт техники, ремонт энергонасыщенных тракторов, посевных агрегатов. И практически уже чуть больше недели уже Гомельский район работает в полях. На сегодняшний день основной упор, конечно же, делается на закрытие влаги, подкормку озимых. И начали уже большинство хозяйств осуществлять сев озимых яровых. Пасяўная 2026 на тэрыторыі вобласці стартавала не зусім раўнамерна. На поўначы рэгіёна пакуль не сеюць за нізкіх начных тэмператур. Але ў бліжэйшы час тэхніка выйдзе ў палі паўсюдна. Яравую сяўбу ранніх збожжавых плануецца правесці ў максімальна сціснуты тэрмін. Тое, што мы бачым з вамі зараз, гэта толькі пачатак вялікага аграрнага марафону. Яравымі на Гомельшчыне патрэбна засеяць звыш 88 тысяч гектараў. Наступныя этапы ад прарастання да захавання ўраджаю патрабуюць поўнай аддачы. Праца тытанічная, але на коне харчовая бяспека ўсяго рэгіёна. Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».